Чаму Кірылу сорамна за кампаніі Часкоўскага і Наўроцкага? Ці сапраўды Наўроцкі ўжо перамагае Часкоўскага ў апытаннях? Антыукраінская тэма ў прэзідэнцкай кампаніі ў Польшчы. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл. Кірыл, што не так з кампаніямі Часкоўскага і Наўроцкага? Чаму табе за іх сорамна? Так, сябры, прыкладна 2 тыдні таму ад таго моманту, калі вы будзеце глядзець гэты выпуск, я напісаў твіт, вось мы зараз яго пакажам, дзе я напісаў, што мне асабіста вельмі сорамна за кампанію 2 галоўных кандыдатаў у прэзідэнты ў гэтым годзе, то бок Рафала Часкоўскага і Караля Наўроцкага. Пачнем з Часкоўскага. Чаму мне сорамна? Перш за ўсё, мне сорамна за якасць кампаніі. Ну давай так, кампанія толькі пачалася. Якая там можа быць якасць? Кампанія насамрэч не толькі пачалася, афіцыйна, але так ці інакш кампанія Часкоўскага цягнецца ўжо парачку месяцаў, так, ад лістапада. Ужо даволі дастаткова часу, каб паглядзець на тыя дзеянні, якія выконвае і рухы, які выконвае штаб Рафала Часкоўскага. Першая і асноўная прычына майго, скажам так, сораму, гэта тое, што, гледзячы на кампанію Рафала, мы бачым не Рафала. Мы бачым кагосьці зусім іншага. Каго? Нават у асяроддзі журналістаў у апошнія тыдні пачаў функцыянаваць такі выраз «одрафалач». То бок з Рафала зрабіць не Рафала. Мы бачым нейкага Франкенштейна, які злеплены з розных тыпаў кандыдатаў. Перадусім бачны даволі моцны правы разварот у кампаніі Рафала Часкоўскага. Рафал Часкоўскі, чалавек, які па сваіх поглядах даволі левых, прытрымліваецца даволі левых прынцыпаў. Ну ты нават не казаў, што ён вельмі левых поглядаў. Як на польскія варункі. Вось, як на польскія варункі, то ён нават даволі моцна левы чалавек. Вось. Перадусім, калі гаворка ідзе пра справы светапогляду, то бок обычаёвы. У мяне такое адчуванне, што з Рафала Часкоўскага хочуць зляпіць Радаслава Сікорскага, але атрымоўваецца гэта, ну, скажем так, не зусім добра і выглядае не зусім аўтэнтычна, нават зусім не аўтэнтычна. Слухай, ну давай на прыкладах паразмаўляем. Што значыць, што Рафал правее? Як я разумею то, што ты хочаш сказаць, што ён, па-першае, ездзіць па маленькіх гарадках і да электарату ПіС быццам бы, да тых рэгіёнаў, дзе больш падтрымаць права і справядлівасць, бо ён хоча вось простых людзей пераканаць, што трэба галасаваць за яго. Ён проста вельмі моцна прыняў да сэрца выраз «выбор выигрывача конскіх». Проста глядзіць наш падкаст. Альбо глядзіць наш падкаст. Гэта тое, што я чуў таксама з журналістаў польскіх. Быццам бы ўжо зразумела, што вялікія гарады за Рафала, можна туды не ездзіць. Вось вялікія гарады з Рафала і можна туды не ездзіць, з гэтым ёсць невялікая праблема. Якая? Праблема ў тым, што насельніцтва вялікіх гарадоў яно вельмі моцна прагрэсіўнае. Варшава, ну гэта ўвогуле зусім прагрэсіўны горад, таксама як, напрыклад, Познань. Забіваючы болт на жыхароў вялікіх гарадоў, можна іх вельмі моцна здэмабілізаваць. У выніку выбаршчыкі права і справядлівасці з шчыльнымі радамі падспевы харавыя пойдуць 18 траўня галасаваць о 6 раніцы і будуць стаяць у чэргах да 21. А жыхары вялікіх гарадоў, карыстаючыся добрым травеньскім надвор'ем, паедуць на грыль, ось, ці на залив Згжынскі з Варшавы. Так, будуць адпачываць і пакажуць сярэдні палец. Окей, у чым яшчэ правы накірунак Рафала? Напрыклад, сітуацыя з выхаваннем здравотным. Так? Вось, гэта той праект, які прадставіла міністрка адукацыі Барбара Новацка, які выклікаў даволі вялікі супраціў менавіта з правага боку. Так? Насамрэч, там у гэтым выхаванні, так, у гэтым прадмеце, якім, мабыць, новым прадметам, там толькі невялікая частка, там, ну, прыкладна, скажем так, каля 10% датычная сексуальнага выхавання дзяцей. А давай караценька дадзім. Гэта, тыпу, у школах абавязкова, не абавязкова? Так, гэты прадмет павінен быць абавязковым, павінен быў быць абавязковым. Такія былі планы. У выніку, сутыкнуўшыся з даволі вялікім супрацівам, верагодна, і нават не верагодна, а дакладна, яны зрабілі нейкія даследаванні фокусныя, як палякі ставяцца да гэтага прадмету. І па тым, што кажуць журналісты з кулуараў, што Дональд Туск проста швырнуў папку з дакументамі ў сцяну, ось, і паслаў усіх як мага далей, сказаў, што ну, трэба гэта згортваць, бо гэта нам пашкодзіць. І ледзь не пахлопаў проста Барбару Новацку
вацку по левому плячу. Вось, бо у платформе, скажем так, ёсць такая рэч, што калі кіраўнік, то бок Дональд Туск, кагосьці вось так хлопае по плячу і адыходзіць, то гэта азначае, што чалавек усё. Скончаны ў палітыцы і зараз яго скрэсляць. Нічога сабе палітычнай традыцыі. Так. Дональд Туск просто, скажем так, быў вельмі злы, мякка кажучы, вось на гэтую сітуацыю. У выніку Барбара Навацка абвесціла, што прадмет будзе не абавязковым, і на гэтую тэму таксама выказаў сваё меркаванне Рафал Часкоўскі, які выступіў з заявай, што на ягоную думку гэты прадмет павінен быць факультатыўным, то бок бацькі павінны вырашаць, ці іхнія дзеці будуць наведваць увогуле гэтыя заняткі. Вось, і, скажем так, тут Рафал Часкоўскі паказаў менавіта такі больш правы твар. Я ведаю, што там яшчэ Шымон Галоўня выступіў, сказаў, што хай прадмет будзе абавязковым, але вось гэтая частка пра sex education быццам бы факультатыўна. Тут Шымон Галоўня паказаў, што нічога не ведае пра то, як функцыянуюць школы, бо выдзеліць з прадмету толькі нейкую частку, якая будзе не абавязковай, ну, амаль што немагчыма ў школьных варунках. Окей, што яшчэ? 800+ для украінцаў. Вось. Дарэчы, у наступным нашым выпуску мы крыху больш падрабязна пагутарым на гэтую тэму, таму не забывайце на нас падпісацца і глядзець нас праз тыдзень. Антыукраінская тэматыка агулам вось, у гэтай кампаніі прагучала даволі моцна. Вось, і гэта не адлюстроўвае, скажем так, асабістых поглядаў палітыкаў. Вось, бо шматлікія з іх, яны б з вялікай радасцю ўвогуле не крыналіся гэтай тэмы, я ўпэўнены. Палітыкі робяць такія рэчы толькі калі ім гэта выходзіць у даследаваннях, што грамадства гэта хоча. На жаль, гэта проста канстатацыя факта. Антыукраінскія настроі у польскім грамадстве ўвесь час растуць. А давай крыху дадзім дэталяў. Што такое 800+ для украінцаў? Агулам 800+, так, гэта пасобе на дзяцей, якое атрымоўвае сям'я на кожнае дзіцё ў сям'і да, здаецца, 21-го нават году жыцця. Раз на месяц. Так, раз на месяц, штомесяц. Бок 800 злотых ты стабільна получаеш. 800 злотых не падаткаваныя, так, гэта вось такое пасобе на дзяцей, якое, насамрэч, аналагі існуюць у розных краінах Еўропы. Ну, перадусім у Нямецчыне, вельмі падобная сістэма. Былі сітуацыі, калі мігранты, ну, перадусім бежанцы з Украіны карысталіся гэтым часам такім чынам, што, напрыклад, дзесь нават не знаходзілася у Польшчы, а грошы атрымоўваліся, так? І першае, што ўвялі, гэта абавязак для украінскіх дзяцей, якія хочуць атрымоўваць 800+, хадзіць у польскую школу. Вось, менавіта фізічна хадзіць у школу. І гэта адразу там некалькі дзесяткаў нават тысяч вось гэтых пасобій скасавала. Наколькі разумеў, у чым прад'ява, што не жывуць тут, не працуюць, але атрымліваюць пасобе, сацыялачку. Насамрэч, і мігранты і з Беларусі, і з Украіны больш працуюць, чым палякі ў працэнтах. У такіх рэчах размовы не ідзе пра факты, размова ідзе пра эмоцыі. Ну, вось я хацеў проста, каб зафіксаваць гэтую суперэчнасць, бо па фактах атрымліваецца, што я думаю, што рэальных адсотак людзей, якія неяк злоўжываюць быццам бы гэтай праграмай 800+, ён вельмі маленькі. Ён вельмі невялікі, але можна будзе, як гэта кажуць па-польску, адтрomбіць сукцэс. Вось паказаць, што, глядзіце, мы такія паспяховыя поспехі робім, мы вось сэканомілі там нейкую там суму грошай вашых падаткаў. І гэта вельмі добра дзейнічае на людзей. Сябры, а сёння ў нашай падарожніцкай рубрыцы, якую мы ствараем разам з нашымі сябрамі аўташколай Дэніс Драйв, мы хочам распавесці вам пра горад Шыдловец, уладаром якога ў 16 стагоддзі стаўся Мікалай Радзівіл Чорны, які нарадзіўся ў Нясвіжы. І, дарэчы, менавіта ён выпусціў так званую берасцейскую біблію. Крыху тэхнічных момантаў. Шыдловец знаходзіцца ў 130 кіламетрах ад Варшавы на поўдзень і ехаць прыкладна 1,5 гадзіны. Дарога, дарэчы, вельмі простая. Дастаткова выехаць на трасу Е77 у напрамку Кельца. А калі у вас, як і ў нас з Кірылам няма правоў, ці вы хочаце палепшыць свае скілы, звяртайцеся да нашых сяброў з аўташколы Дэніс Драйв. У створанай беларусамі аўташколе можна вучыцца ў Варшаве і ва Ўроцлаве, і ўсе неабходныя спасылкі ёсць у апісанні гэтага відэа. А калі вы ўжо атрымаеце правы і даедзеце да Шыдлоўца, то абавязкова паглядзіце помнік Тадеуша Касцюшку, Радзівілаўскі парк і гарадскую ратушу, якую збудавалі яшчэ ў 16 стагоддзі. І таксама проста абавязкова наведайце касцёл святога Сігізмунда, якому ўжо больш за 800 гадоў. Ну і, конечно ж, галоўны пункт – гэта замак Радзівілаў.
Дарэчы, ён паўстаў яшчэ ў 13 стагоддзі і з таго часу шмат разоў змяняў свой выгляд. Але ягоны сілуэт, які вось вы можаце зараз пабачыць на карцінцы, верагодней за ўсё вельмі моцна нагадае вам іншы радзівілаўскі замак, які знаходзіцца ў нашай краіне. Блин, мне зараз будзе зноў сорамна, але калі ты мне скідываў гэтае фота замка... Ты падумаў, што гэта мірскі? Не, я ўвогуле, ты кажаш, нічога не нагадвае, а я такі, не, ну я не пазнаў, да, прабачце мяне. І, канешне, сябры, падчас падарожжаў па Польшчы не забывайце затрымоўвацца ў рэстаранах з лакальнай кухняй. Каб вам не падавалася, што нам з Кірылам абы паесці, нагадваю, што гэта рубрыка выходзіць разам з аўташколай Дэніс Драйв. Вучыцца можна ў Варшаве і ва Ўрославе, усе неабходныя спасылкі ў апісанні відэа, можна вучыцца на правы ці палепшыць свае скілы, а мы працягваем абмяркоўваць польскую палітыку. Рафал Часкоўскі накіроўваецца ў правы бок. Што з Наўроцкім? Чаму табе не падабаецца яго кампанія? Што кандыдат не можа ў сілоўню хадзіць і бегаць? Насамрэч, Караль Наўроцкі ў сваёй кампаніі паказвае больш аўтэнтычнасці, гэта дакладна. Ён такі, які ён ёсць. Вось, правы кандыдат з правымі поглядамі. І незалежны, не забываем. Конечно, ён абсалютна незалежны, а тое, што вакол яго ўвесь час тусяць проста натоўпы палітыку права і справядлівасці, гэта проста чысты выпадак. Вось, так праходзілі міма, глядзяць, бачце, Караль Наўроцкі. Пастаім побач, так, зробім фоточку, селфі, вось у Інстаграм. Мінула ўжо 2 месяцы ад моманту, калі нават больш за 2 месяцы ўжо. Пазналі кандыдата? Не, 2 месяцы. Ну, прыкладна. Так, прыкладна 2 месяцы. І ён дагэтуль не прыгатаваны. Вось. У мяне такое адчуванне, што яны яго спрабуюць навучыць чамусьці ў працэсе. Гэта не заўсёды і не вельмі добра атрымоўваецца. Вось, мне яго часам нават крыху шкада, сур'ёзна, бо ён не палітык. Ён не палітык увогуле. Вось, ён чалавек не прывыкшы да вось такой надмернай публічнасці. І гэта бачна, гэта вылазіць. У Пальсаце ёсць такі журналіст, дарэчы, ён даволі правых поглядаў, Рымановскі ён называецца. Вельмі добры журналіст, вельмі вядомы, вельмі знаны журналіст. І у яго у гасцях у праграме быў Караль Наўроцкі, і Рымановскі прыціснуў проста Наўроцкага пытаннем пра аборты на розныя... Ён розным спосабам задаваў гэтае пытанне, так, і у яго атрымалася. Ось, ён выбіў Наўроцкага з зоны камфорту, і Наўроцкі спрабаваў бараніцца, і было бачна, што яго чамусьці навучылі. Ён вывучыў некалькі такіх фразачак, вельмі такіх, ведаеш, ліць ваду. Ось, як сказаць штосьці і адначасова нічога. Так? І Караль Наўроцкі на тэму абортаў сказаў, што ён не падпіша нават вось кампраміс абарцыйны, які быў. Так? То бок гаворка не ідзе пра нейкую там лібералізацыю, а проста вось да вяртання да базавага кампрамісу. Ён сказаў, што нават гэта вось не ўваходзіць ні ў якія проста ягоныя планы. І атрымаў па шапцы ад кіраўніцтва права і справядлівасці. Ну, таму што Ярослаў Качынскі сказаў, што можна вярнуцца. Так, бо даслоўна некалькі тыдняў да гэтага Ярослаў Качынскі сказаў, што скасаванне кампрамісу было вялікай памылкай, ад іх адвярнуліся жанчыны ад права і справядлівасці. Ось, і гэта было, ён прызнаў, што гэта было адным з повадаў паразы на выбарах, і што найбольш цікавае, што ён сказаў, што ў грамадстве мы мусім знайсці компроміс абычаёвы. Так, то бок вось паяднаць погляды правай часткі грамадства з левай, цэнтрысцкай, вось, і апрацаваць вось у справах святапогляду. Так, то бок, перадусім, конечно, гаворка ідзе пра аборты, і хутчэй за ўсё гаворка ідзе таксама пра пытанне, напрыклад, фармалізацыі звёнкаў партнерскіх, так, менавіта аднаполых, перадусім, так. Вось, і тут Наўроцкі пайшоў проста насуперак. Ось, і гэтым мог сабе моцна пашкодзіць, і гэта можа цягнуцца далей. Слухай, так а што атрымліваецца? Правыя левеюць, левыя правеюць. Не зусім так. Скажем так, апісаць сітуацыю можна так, што Рафал Часкоўскі пайшоў крыху ў бок такога цэнтрызму ў польскім разуменні, так? Не ў заходнееўрапейскім, менавіта ў польскім. Караль Наўроцкі у цэнтр, скажем так, не рухаецца ўвогуле. Але Ярослаў Качынскі быццам бы яго хоча... Хоча, але, скажем так, не клеіцца. Ось, не клеіцца, плюс ёсць адна рэч. У Караля Наўроцкага вельмі слабая харызма.
Канечне, гэта маё суб'ектыўнае адчуццё, вось, але я не бачу ў ім чалавека, які выйдзе на сцэну, скажа: слухайце, ідзіце за мной. І ўсе ўстануць і пайдуць. У Дуда, дарэчы, мае гэты талент. Табе не спадабалася яго усмешка падчас выкрыкаў «Небать Туска»? З Народскім выйшла некалькі такіх забаўных рэчаў. Ну, па-першае, гэта пільгрымка на Ясную гару, так, у Чэнстахове. Ось, дзе ён прыехаў з кібіцамі, то есть з ультрасамі, з фанатамі футбольнымі, дзе на сцэну падчас яго выступлення выйшаў хлопчык, 11гадовы, здаецца, якога звалі Ксав'ер, запытаўся Караля Наўродскага: ну, як ты думаеш, пра што павінны пытацца 11гадовыя дзеці? Ой, я глядзеў гэта. Блін, там жудасна. Я ад 11гадовага дзіцяці пачуў, там, не ведаю, там нешта звязанае з дзецьмі, там, не ведаю, ці зробіць пан зніжкі на PlayStation, напрыклад. Менш домашняй працы. Менш домашняй працы, так. А хлопчык запытаўся: спадар Караль, ці калі вы застанеце прэзідэнтам, ці вы скасуеце са школ левацкую ідэалогію? Mam pytanie, jeżeli pan zostanie prezydentem, czy pan nie dopuści lewackiej ideologii do szkół? Да, ну это жесть. Ну, гэта так крыху жорстка. Ну, гэта, канешне, разляцелася ў інтэрнэце, вельмі моцна каментавалася. Па-першае, ну, ультрасы і касцёл у святым для палякаў, для ўсіх палякаў месца, Ясная гара, так? Скажам так, ну, гэта адбываецца, дарэчы, штогод. Але там яны выкрыквалі лозунгі, тыпу «расчерпаем, расмотаем в чырвоным хвота». Ось, гэта такі лозунг ультрасаў. Ну і там розныя яшчэ іншыя рэчы. І, скажам так, былі пытаннячкі ўвогуле да ангажаванасці касцёла у палітыку, ізноў жа. Ось, ці ў такіх святых месцах належыць такія рэчы рабіць. Але акей, пакінем гэта справа касцёлу. Вось. Другі момант — гэта вось тое «Небать Туска». Тут, скажем так, было вялікае абурэнне менавіта з боку больш ліберальных журналістаў, грамадства. У Твітары гэта вельмі моцна так бурліла пару дзён. Вось. І што людзі абраліся, што ну як так, ну przecież, ну, «Небать Туска», калі будзеш крычаць некалькі разоў, то пачуеш не «небать», толькі нешта зусім іншае, так? Вось. Але па шчырасці, у другога боку былі і ёсць 8 зорачак, вось, якія азначаюць «небач піс», так? То бок, ну, прабачце, скажем так, альбо мы і адзін другі бок перастаем выкарыстоўваць такія рэчы, альбо не будзем мець прэтэнзій адно да аднаго. У мяне тут такое пытанне. Наколькі кандыдат у прэзідэнты можа стаяць і пасміхацца на гэтую крычалку? Ну, гэта... Не спыніць вось людзей. Ну, скажем так, тут вось вылазіць ягоная непрыгатаванасць. Калі б ён памахаў рукой і сказаў: ну, браты і сёстры, ну, супакойцеся, давайте вось там прыцягнем далей там. Ось. Было б, канешне, лепш, гэта выглядала б больш прывабна, больш прыстойна, просто, скажем так. Што наконт аферы з нейкім жытлом, якое ён здымаў? Невядома для чаго, у музеі Другой сусветнай вайны ці не ў музеі? Афера яшчэ цягнецца. Інфармацыя паволі выплывае. Вось. Гэта іміджавая праблема для Наўродскага. Бо калі тое, што кажуць, праўда, то гэта ў чарговы раз пакажа крывадушнасць палітыкаў, а менавіта правых палітыкаў. Бо вельмі часта пад штандарамі, скажам так, навукі касцёла, каталіцкіх прынцыпаў, кансерватызму такога вельмі моцнага крыецца тое, што, скажем так, яны патрабуюць ад людзей таго, чаго самі не робяць. Вельмі падобная была афера некалі з такой арганізацыяй, якая называецца Орда Юрис. Гэта арганізацыя, якая аб'ядноўвае ў сабе вельмі ультракансерватыўных, ультракаталіцкіх юрыстаў. Высветлілася ў нейкі момант, што, скажем так, там усе спалі адно з адным. Так. Гэта было пару год таму. Але давай павернемся да Наўродскага ўсё ж такі. Сутнасць справы. Наколькі я разумею, што ён здымаў жытло за 0 злотых, неяк шмат дзён за год. 200 дзён. 200 дзён за год. І был кажа, там пару разоў. Да, кажа, што на самой справе не столькі ён там быў. Увогуле гэта было на нейкія, як гэта, працоўныя там штукі, там прыязджалі
замежныя нейкія быццам бы дэлегацыі ў гэты музей, каб з імі наладжваць міжнародныя кантакты. Вельмі магчыма, што былі замежныя Так, дзеячкі. І наколькі я разумею, асноўная прэтэнзія, ён заплаціў за гэта 0, выкарыстоўваў нейкіх сваіх прыватных цэлях і неяк не ўпэўнена на гэта адказвае. Так, 200 дзён апартамент, які належыць да музею Другой сусветнай вайны, дырэктарам якога быў Карл Навроцкі. Гэты апартамент быў заблакаваны. Апартамент каштуе 750 злотых у дзень. Там люксавы апартамент. Ён тлумачыўся, што нібыта ён там адбываў каранцін, бо тады яшчэ была пандэмія, так? Ну і так фактычна выглядае, што такое было. Вось. Але таксама ёсць звесткі, што ён бываў там не толькі падчас каранціну. Вось, што начаваў там часам. Напрыклад, прымаць гасцей міжнародных, нават калі прыедзе Карль III, ось, можна ў канферэнцыйнай зале. Там спусціцца ўніз. Ось, вельмі прыгожа, там будынак вельмі сучасны. Ось, там усё зроблена дзеля гэтага. Не абавязкова трэба ў спальні з вялікім ложыкам гэта рабіць. Так? Як ён казаў, што актыўная міжнародная дзейнасць там ці нешта такое? Увогуле, якая можа быць міжнародная дзейнасць у музея Другой сусветнай вайны? Ну, да гэтага таксама ёсць пытаннічкі, скажем так, канешне. Магчыма, там нейкая супраца з нейкім музеем, недзе і падчас пандэміі яшчэ. Падчас пандэміі, там, недзе, не ведаю, там, у Лондоне, там, напрыклад, ці нешта яшчэ. Але гэта ўсё выглядае вельмі неўпэўнена і бачна, што чалавек круціцца як фуш на патэльні. Канешне, гэта на дадзены момант гэта больш такое чуткі, плёткі, вось такое. Так, але ёсць звесткі ад супрацоўнікаў музею, што яны называлі вось гэты будынак гатэльны будынак пры музеі статкам мілосці, то бок караблём любві. Вось, менавіта ў кантэксце свайго дырэктара. Ну, я не буду ўдавацца там гэта ўсё апісала газета «Выборча». Ось, у мяне да яе заўсёды ёсць такое, скажем так, не заўсёды і не ва ўсім я ёй давяраю поўнасцю. Ось, таму пачакаю развіцця справы, паглядзім, што будзе далей, але сітуацыя для яго выглядае не вельмі добра. Ось, калі пацвердзяцца розныя там плёткі, чуткі і розныя іншыя рэчы, то гэта можа быць іміджавая праблема, якая, скажем так, можа паўплываць на ягонае натаванне. Ну, давай так, ты не хочаш спадаць, я крыху дадам трускавак. У нас выпуск. Па-перша, ну, у яго ёсць жонка. Так. Кажуць, што быццам бы яна нічога публічна не напісала ў падтрымку кампаніі. І быццам бы ён туды вазіў палюбоўніц. Ну, ёсць такія чуткі, але гэта ўсё дакладна мы не ведаем. Са знакам запытання, так, таму пакінем гэтую справу, паглядзім, як яна будзе развівацца, што яшчэ выйдзе, што не выйдзе, ось, і ці атрымаюцца ў яго абараніць сваё імя. Мадэлюем сітуацыю. Ёсць пацверджанне, не ведаю, нейкія фота, што ён туды вадзіў палюбоўніц, напрыклад. Як гэта можа адбіцца на кампаніі? Ці будзе электарат права і справядлівасці падтрымліваць яго далей, так. Ці нехта адвернецца? Не, электарат права і справядлівасці гэта не зусім электарат, гэта вернікі. Вось, то бок яны прыйдуць галасаваць, нават калі, не ведаю, там станецца нешта дрэннае. Але ж гэта здрада сям'і, традыцыйных каштоўнасцяў, касцёлаў. Каму гэта перашкаджае? Слухай, калі ты прыедзеш у звычайную вёску польскую, вельмі кансерватыўную, я маю вельмі шмат сяброў з вельмі кансерватыўных рэгіёнаў Польшчы, ось, якія паходзяць з малых вёсак ці з малых гарадоў. І практычна ў кожным там ёсць нейкія вось такія рэчы, што нехта кагосьці здрадзіў. Там, ці ў ксёндза усе ведаюць, што ў суседняй вёсцы дзіцё жыве. Ось, канешне, не ў кожнага ксёндза, але я чуў такія выпадкі, і гэта аўтэнтычныя выпадкі. Так? І што там нават з Курыі прыязджалі там, з нейкімі расследаваннямі. Там, так? І людзі далей застаюцца ультракансерватыўнымі, далей падтрымліваюць вось гэтых сваіх там, мясцовых палітыкаў ці клер, так, і ўсё круціцца далей, так, ну, з гэтым мы нічога не зробім. Такая ментальнасць, такое выхаванне ў людзей. Але гэта можа паўплываць на, па-першае, з электарата права і справядлівасці на невялікую частку. Ось, напрыклад, гэта вельмі моцна ультракансерватыўныя людзі, такія, што проста, вось, ведаеш, з крайня.
так ось, але гэта невялікі адсотак. Ось плюс яшчэ на крыху цэнтровых людзей, якія крыху больш палітычнага цэнтру, бо яны гэта ўспрымаюць як крывадушнасць. Ось, а крывадушнасці ніхто не любіць. Ось калі яна ўжо выплывае так фактычна, так, то гэта прыклеіваецца як такі ярлык і дзейнічае ў мінус. І там гаворка будзе пра вось даслоўна парачку працэнтаў. Ось, але гэтая парачка працэнтаў могуць вырашыць у другім туры. Калі у вас ёсць магчымасць, вам падабаецца наш падкаст, падтрымайце нас на Buy Me a Coffee ці Патрэоне, а мы ідзем далей. Мы з табой абмяркоўвалі ў Твітары апошнія пытанкі, і яны мне незразумелыя. Адно паказвае, што Караль Народскі ўжо перамагае ў другім туры. Іншае, окей, там было пра другі тур, пра першы тур, што ўсё-такі Рафал Часкоўскі на першым месцы, але цифры не б'юцца. Што адбываецца? Так, увогуле розніца там амаль 20% паміж вынікамі, так. Першае апытанне, і вось на якое я моцна звярнуў увагу і таксама пісаў пра яго ў Твітары, гэта даследаванне, якое зрабіла ОГБ, Огульнопольская група бадаўча, якая раней называлася ІБСП. Вось, гэта такая кантора, якая займаецца даследаваннямі. І гэта была сенсацыя. Карл Наўроцкі на першым месцы ў другім туры. Розніца невялікая, што праўда, там каля 1% нават менш. Ну, але гэта першы раз, калі ён першы. Але гэта першы раз. Ніякае даследаванне дагэтуль не паказвала чагосьці такога. Ёсць пытаннічкі да людзей, які рабілі гэтае даследаванне. Увогуле, сябры, вы пабачыце на бліжэйшымі месяцамі вельмі шмат розных даследаванняў, і я вам адразу падкажу, на якія даследаванні я, напрыклад, звяртаю ўвагу. Ёсць дзве канторы, якім я больш-менш давяраю у сэнсе, што я ведаю, што даследаванне зроблена салідна. Гэта першае Ipsos, а другое Ibris. Ось гэтыя две фірмы робяць вельмі сур'ёзныя грунтоўныя даследаванні. Дарэчы, я некалі казаў, што Окопрэс такі партал, які, скажем так, даволі моцна левы. Ось, але перад выбарамі яны верагодна ізноўку ж будуць рабіць такую серыю глыбокіх, вельмі сур'ёзных, дарагіх даследаванняў, там, скажем так, за 2 месяцы, за месяцы, за пару тыдняў да выбараў, так? І там будзе шмат аналітычнай інфармацыі. Вось такім даследаванням я давяраў. Тут жа, скажем так, гэтае даследаванне мне нагадала даследаванне, напрыклад, якое перад выбарамі ў ЗША перад самым галасаваннем выплыла ў штаце Айова, вось, што там нібыта усе прагаласуюць за Камалу Харрыс. І гэта была такой вялікай сенсацыяй на ўвесь свет. Бо гэтае даследаванне лічыцца нейкім такім эталонам, так, што яно прыкладна паказвае тренды розных груп насельніцтва. Па выніках выбараў атрымалася зусім інакш. Тут, скажем так, у мяне няма даверу да гэтага даследавання. Іншае жа, ось, ужо 2 я бачу, так, дзе так, Часкоўскі на першым месцы, і розніца паміж Наўроцкім ім там 10 там, адсоткаў, 6 адсоткаў, вось так. Гэтым канторам я таксама так сабе давяраю, скажем так. Увогуле шмат бачу у апошнія дні нават прэтэнзій ад такіх вядомых журналістаў розных і там палітычных каментатараў, аналітыкаў, якія казалі, ну што ж вы робіце з гэтымі даследаваннямі? Просто так, што ці не можаце зрабіць неяк так сур'ёзна падысці да справы, каб выглядала больш-менш верагодна, так? На дадзены момант я не веру у вынік, дзе Наўроцкі на першым месцы, бо гэтага не бачна, скажем так. Вось, і таксама я не веру ў вынік, дзе Часкоўскі аперажае на там 10%, скажем так. Я ўсё яшчэ перакананы, што ў другім туры выбараў, які адбудзецца 1 чэрвеня, кандыдат, які пераможа, будзе мець перавагу максімальна до 3%. Вось, гэта так, на мой погляд, на дадзены момант. Як кажуць, скріньце. Окей, давай перайдзем тады да пытанак пра партыі. У апошніх даследаваннях ПіС у некалькіх даследаваннях даволі моцна выбіўся, вярнуў сабе першае месца, па-першае, вось, і нават з такім запасам, скажем так, там парачка ці там 3%. Гэтыя даследаванні паказваюць агульную праблему кааліцыі, якая проста, вісіць у паветры, скажем так, ужо на дадзены момант. Гаворка ідзе пра тое, што людзі стаміліся. Вось, людзі стаміліся, бо электарат, напрыклад, такі больш ліберальны, які вось вельмі масава прыйшоў галасаваць у 23-м годзе, і таму было 75%. Яны не атрымалі нічога
вось з тых пераменаў, якія ім былі абяцаныя. Гаворка ідзе не пра эканамічнае пытанне, вось, што там нейкія падаткі, ці там пасобі, ці гэтак далей. Але іх таксама не атрымалі. Не, чаму? Там некаторыя рэчы ўсё ж такі былі зроблены. Мы пра гэта размаўлялі вось перад раством у нашым выпуску пра поспехі і непоспехі кааліцыі ў Ну, але таксама не гадавіну. ўсё. Але гэта ўсё, але не зрабілі абсалютна нічога са спраў, якія былі прагрэсіўныя, так? То бок, у пытанні абортаў не зроблена ўвогуле нічога. Таксама звёнскі партнерскі, так? То бок, ПСЛ робіць нейкую лухту проста, вось, бо апошнія, ну, увесь час выцякалі нейкія чуткі, што гэтае пытанне вось-вось вырашыцца, так? І ў нейкі момант выходзіць нехта з палітыкаў ПСЛ, напрыклад, міністр сельскай гаспадаркі, і кажа, што звёнскі партнерскі будуць перашкаджаць польскай сельскай гаспадарцы. І тут проста ўсіх проста апускаюцца рукі, і ўсе проста хватаюць сябе за галаву. Мужикам гэтым толькі дай волю, я так скажу. Сельскім мужикам толькі дай волю, пайдуць, распішуцца адзін за адным і будуць надужываць абароту сельскагаспадарчай зямлі ў Польшчы. Ну, блін, прабачце, слоў няма. Камунікацыя проста ляжыць. Ось. Гэты ўрад дагэтуль не мае прэс-сакратара. Гэта так можа быць? Можа быць. Ну, я разумею, чаму. Таму што кааліцыянты платформы і перадусім, хутчэй за ўсё, гэта ПСЛ, кажа, што ён не дазволіць вось ад свайго імя камусьці там нешта казаць. Так, вось. І таму вось такі ідзе рознагалос. Так? Адчуванне, што яны толькі сварацца паміж сабой, не вырашаюць ніякіх праблем. Плюс, мала таго, што не сварацца, яны яшчэ пра гэта адкрыта кажуць. Шымон Галоўня пару тыдняў таму заявіў, што ну так, я разумею, што мы не давозім абяцанняў, ось, мы не выконваем абяцанняў, але затое ПіС не кіруе Польшчай трэцюю кадэнцыю. Прабачце, паліва антыпіс скончылася. Ось. Альбо вы будзеце працаваць за тыя грошы, якія мы вам плацім, альбо ідзіце ў сраку. Гледзячы на тое, што адбываецца там у нейкіх суседніх краінах, і што можа адбыцца гэты правы разварот, так бы сказаць, магчыма, лепш вось такая разнашорстная кааліцыя, якая быццам бы нічога не вырашае, але хаця б не робіць горш, чым правы ў кіраванні. З аднаго боку, нібыта так, але у нейкі момант можна выклікаць такую хвалю незадаволенасці, што ПіС вернецца і вернецца настолькі, што проста мала не пакажацца. Яшчэ і разам з канфедэрацыяй. Яшчэ і разам з канфедэрацыяй, напрыклад, і прэзідэнтам будзе Караль Наўроцкі, вось, і, скажам так, увесь ліберальныя выбаршчыкі пачуюць нарэшце, што такое вось вяртанне. І мала не пакажацца зусім. Вось, бо я ўпэўнены, што калі ПіС вернецца да ўлады, што будзе кіраваць значна больш жорстка. А што вось такая страта падтрымкі азначае для кампаніі Часкоўскага? Ну, гэта перадусім мае вялікі ўплыў, бо ўсё ж такі колькі б Часкоўскі не спрабаваў адклеіцца ад партыі маткі і ад Дональда Туска, гэты смродак ось, будзе за ім цягнуцца. Так? Бо праблемы ўраду дзейнага яны перакладаюцца на яго. Таксама было, напрыклад, з Браніславам Камароўскім у 15 годзе. Ось, бо мы памятаем, так, як ён, маючы 60% падтрымкі, скончыў там, дзе скончыў. Ось, бо акрамя таго, што рабіў ягоны штаб і менавіта ён сам, вялікім проста цяжарам клаліся 8 гадоў, ну на той момент гэта было 8 гадоў кіравання кааліцыі платформы з ПСР і іхнія праблемы. Яны цягнулі ягоны рэйтынг уніз. Таксама можа быць і ў гэтым выпадку. Чаму Дональд Туск не навядзе парадак? Нам цяжка сказаць, што адбываецца за зачыненымі дзвярыма. Ось, ну, галоўнай праблемай гэтай кааліцыі з'яўляецца ўсё ж такі ПСЛ. Бо ПСЛ пачаў гуляць у гульню «Мы правацкія правакі». Ось, а вы усе вакол левыя і ідзіце ў сраку. Ось, яны не пагаджаюцца ні на што. А чаму Туск не можа, скажем так, паставіць іх на месца? Вельмі верагодна, што вось чакаюць вынікаў прэзідэнцкіх выбараў. Так, калі адбудзецца, напрыклад, такая сітуацыя, што Рафал Часкоўскі пераможа ось, і станецца прэзідэнтам, то я ўпэўнены, што ў гэтай сітуацыі Дональд Туск проста прыйдзе да іх і скажа: ну што, хлопцы, гульня скончылася. Ось, а цяпер размаўляем сур'ёзна.
Ось калі з калей выбары прайграюць, ось то мы будзем ісці, я ўпэўнены, у накірунку скарачэння кадэнцыі Сейму і распісання новых парламенцкіх выбараў. Бо гэтая кааліцыя не ўвядзе ўжо больш абсалютна ніякіх сваіх абяцанняў. Дзякуй, што глядзіце нас. Падтрымлівайце, калі ласка, нас лайкамі, падпіскамі, каментарамі, донатамі на Buy.me.coffee ці Патрэоне. Мы ўсё яшчэ выходзім, дзякуючы вашай падтрымцы. Для нас гэта вельмі важна. Дзякуй.